Вітаю вас, шановныя сябры. Нейкі час таму праграма «Мова на нова» вырашыла праверыць абстаноўку на польска-беларускай мяжы. Перадусім нас цікавіла, канешне, моўная сітуацыя. Мы выправіліся ў падарожжа да сутыку трох меж – беларускай, польскай і літоўскай. Даехалі адтуль на поўдзень уздоўж мяжы Польшчы з Беларуссю. Мяжа Польшчы і Беларусі зусім недалёка. Дзесьці там, усяго 1 кіламетр ад нас. Па дарозе мы запытвалі напатканых людзей пра тое, ці размаўляюць яны па-беларуску. Шукаем, можа, хтосьці у вас гаворыць па-просту? Słucham? Можа, у вас хто гаворыць па-просту ў вёсцы? A nie. Нас усюды цудоўна разумелі, але першым селішчам, дзе нам удалося пачуць беларускую ці так званую простую мову, стала вёска Волкуш. Гэта, бадай, самы паўночны пункт у Польшчы, дзе мы засталі натуральную, жывую беларускую гаворку. Волкуш – гэта зусім невялікая вёсачка. Тут жыве ўсяго каля 100 чалавек. Мы не знайшлі тут нават крамы. Што цікава, насельнікі гэтай памежнай вёскі усе каталікі. Яны называюць сябе русінскімі мазурамі. А чаму так? Глядзіце ў нашай праграме. Добрый дзень. Тэлевізія Белсат. Так, Белсат. Так. Tutaj u nas? Так, приехали до вас у вёсачку на памежжа з Беларуссю. Поговорим. О, поговорим. Вы говорите на простой мове? Часом так называют. Так, я научилась, як прийшла замуж. Сюди? Так, а я походжу тут з этой такої шляхти, давніше, то такий шляхтець там був. А потім розкупили, і там господари вже зараз тільки живуть. А як називається ваш род? Я походжу в Норовське. Шляхтиці, ну, то були такі трохи заможніші, ну, і більш учені були. Ну, а такі військові, такі звиклі військові, ну, то так, за поробку вийшли до їх. І ще то давній там, ну, і так шляхтиці називали. То ви шляхтянка? Ну, то так. Вельми приємно, що ми не в простий дом трапили, а до пані шляхтянки сюди у Волкуші. Ну, Волкуші. Волкуші. Ну, бо вже як в 48 року, в квітню, і границю гэту зробили, що зараз є. І вже ми залишилися на польській, а у Кірот то ми були на русській. Не було Білорусі, тільки була русська. Совєтський Союз? Так, Совєтський Союз був. Ну. А ви пам'ятаєте ті часи, коли тут керували ті совєти? Як нас ті большевики з хати вигнали, ну то так жилося. То відомо, я ще дитя була. А вони парадки, ой, жаль сказати, які вони парадки робили. І такі брудаси були, що не оказати. Ну, вже стид казати, які вони були брудаси. То що, наприклад, вони робили? А що вони робили? А отак о. Так як на горі, то тут жили на долі, а на горі то ходили залатватися. То потім... У туалет? Так, ну. А там така отава лежала, сено таке, ну, лежало. То вони у це сено ходили робити. То потім тата... А чому? А чому? Бо калтиги були, брудаси, то не могли вийти. То ленавалися вийти? Ну то за тое. Ну, не могли собі зробити місце, каб мали де місце ходити. Ну, то на гору ходили. То это жовніри, так? Ну, такая культура була. Ну. А яке дитинство? Як я зараз гляджу, як діти мають, то я що мала? Ніч. Зовсім нічого ніяк? А нічого. Помню, добре, що десь там тата поїхав до Гродно, чи де, і купив мені гумову корову таку. Ага, цацку таку. Цацку таку. Ну, і там гетий сусід, старіший від мене був пару лет, хлопець, то взяв мені цицьку одорвав від тієї корови. То я так плакала, що смарнував мені корову. А то тільки така забавка була. Одна ваша, так? Ну, я як тут прийшла, то почала вчитися і навчилася. Так? Навчилася попросту говорити. То мусили вже тещові, свекрусі годити? Ну так, як тещова говорила, то вже я мусила достосуватися. Інних слов то часами питалася, що то такого.
а недалеко жили. А що, наприклад, ви питалися, може, яке слово? Ну, то такое було, но Як? там рами, ми називали рами. Так. А тут прийшла бабка, каже, а плечко? А я питалася, а що це за аплечко? Або як жебро, по-польську жебро, а бабка каже, скаба. Ну, а я питаю, а що то скаба? А то скаба. І такі слова були часами. А з мужем то у згоді ви жили? 54 лет. То пам'ятаєте, як він сватався? А tu сватався, тут було prawie одна вioska, no to tak, nie przyjeżdżał u swaty, od tak na zabawie poznali się to i potem przyjechał i każe, no to pełno na zapowiedzi powieziemy. No От такі свати? takie swaty byli. No, to do mnie taki tam z gruszek nazywali Mazur, тоже там один так сватał mnie, a ja tam może jeszcze 18 lat miała. Молоденька. Так, і прийшов гэты сват і каже, може ви свою дівчину віддасте там до грушок, але мене ні, тільки тати питався. Так? Так. А вас не питали? Ні, ну. То як то так було, Ну, що так. ви питання Ну віддавали? так, вам teraz дивно, а це так було. Ну і, а тата каже, а де там? А то нема з ким робити, бо ще гэтий другий брат, що уродився, то 11 лет по мені. І тата каже, а дітям не віддамо. І ще вона замолодая, а з ким я робити буду? Віддавав про себе, передусім, каб були руки до роботи. А що от значить гэта Мазур? Чому так от Бо називають? то так називають, бо там bardziej вже по-польську говорять. Там, що ви були мули гетії, то там мазури. А ми ще як молоді на забаву їздили, ну то вже як приїдуть, а тут уже батаре, там далі, то вже рушини називали. Ну і гетії рушини, як там роверами заїдуть, там до Рудавки чи де на забави, о, рушини приїхали. Ну, але як там туль, там до Богатиров заїдуть, чи... о, мазури приїхали, ну і так розружняли. А ще на тих забавах, ну то ще хлопці, як щось там наговоряться, ну то тих мазуров треба погнати рушини, ну то, і то називали колись на забави, то гужини, ще давней, то гужини називали. А хто такі гужини? А то такі гужини, то зараз зять мій, як приїжджає до Варшави, то я так для їх говорю. Ну, він мовить, а мама, а що то за гужини? А я мовлю, гужини, ну то походять від гуза. Як хлопці почнуть битися, то гузи понабивають, і були гужини. Ну, і такі гужини. Ну, то колись теж так казали, що сватали якусь там дівчину для хлопця. А хлопець каже, о, маму, то я буду брати чужую бабу, як тата, то маму взяв, а я чужую буду брати. А ваша вёска, гэта Волкуш, яна сярод іншых вёсак тут у Наваколлі. Чым яшчэ адрозніваецца? Ну, я наружніця, бо вже нашу вёску то називали Рушинські Мазури. Русінські Мазури. Ну, бо то вже ближej Рушинов, а посередині Мазуров і Рушинов. Ну, то називали Волкуш, то Рушинські Мазури. То яны русін їх називали, бо була мова така более простая, так? Беларуская. Так, по-беларуску. Ну, Але яны таксама ўсе католікі. Католіки, то там у Капчанах то більш було православних. Навіть в 46 року ще були такі, що приходили на польську віру. Ну, а так були православні. То гэта яны як сябе людзі называюць? Палякі Так. па нацыянальнасці, але і ўмеюць і па-простаму часам гаварыць, так? Ну, то говорять і по-просту. Усе ці толькі некаторыя? Ні, зараз вже мало хто говорить по-просту. Ну, тільки ще навчилася. Навчилася і говорю. Толькі старэйшыя ўжо. Як приїхали внуки, я там так почала слова, які я говорить, а вони кажуть, бабцю, а по якому то ти мовиш? А
Цуркі смеюцца по-ангельску. Няма такога імкнення, вот, каб навучыцца пераняць гэту мову. Не, няма такого. Нема. Уже зараз молодіж. То вже попросту, хто говорить, то бридко, стить. Ну, Стыд лічыцца, так? так. А чаму вот называецца простая мова? А я вам попросту так казали, не називали по-білоруськи. Дзякуй вялікі, пані Фэля. Вельмі цікава было з вами паразмаўляць. Шмат чаго даведаўся. Ну, Ну, і так. дзякуй. І так, я що могла, то сказала, що ведала. Дарагія сябры, натуральна, што на беларуска-польскім памежжы вельмі часта сустракаецца таксама змешанае беларуска-польскае маўленне. А вы чулі, што не кожны новапрыбылы ў Польшчу беларус адважыцца пайсці ў салон прыгажосці. А ведаеце чаму? А правільна, а што на шыльдзе напісана? Салон уроды. Шмат хто з вас, сябры мае, напэўна, чуў выраз і лжэ-сябры-перакладчыка. Так вобразна называюць міжмоўныя паронімы і амонімы, то бок блізкія па гучанні словы з розных моваў. Праз гукавое падабенства нам вельмі часта здаецца, што значэнне гэтых словаў ляжыць на паверхні, бо мусіць быць падобным да значэння словаў у нашай уласнай мове. Але часта гэта зусім не так. Калі мы кажам пра лжэ-сяброў-перакладчыка, то вельмі часта маем на ўвазе перадусім лексіку беларускай і расейскай моваў. І сапраўды для нашай мовы пытанне няправільнага ўжывання словаў пад уплывам расейскай застаецца надзвычай актуальным. Напрыклад, пара «благі» і «благой». Паходзіць з аднаго кораня, але словы ў ёй маюць супрацьлеглае значэнне. Наша благая вестка дрэнная, а вось расейская благая весць наадварот добрая. Ды і рэч гэта зусім не реч, як і прозвішча не прозвішча. Але сёння хацелася б паразмаўляць пра беларуска-польскія моўныя паралелі. Аказваецца, паміж нашымі роднаснымі мовамі лжэ-сяброў-перакладчыка таксама хапае. Возьмем для прыкладу польскі назоўнік «склеп». Так і хочацца перакласці яго на беларускую як «склеп», праўда? Аднак такі пераклад не будзе слушным, бо насамрэч польскі «склеп» адпавядае нашай краме. Але і тут у нашых суседзяў ёсць падобнае, але іншае слова «крам», і ім называюць «шапік» або «кіёск». Ну і як не ўзгадаць слоўка «пограб», якое зусім не перакладаецца на польскую падобным да яго назоўнікам «погжэб», бо «погжэб» па-польску будзе азначаць «пахаванне», а памяшканне пад домам называецца «півніца». А вось калі вы вырашыце замовіць у Польшчы такі плод, як дыня, то будзеце надзвычай здзіўленыя, калі вам даставяць не дыню, а гарбуза. Бо тое, што вы хацелі набыць, па-польску зусім не дыня, а мелон. І не забудзьцеся таксама, што запамінаць у нашых суседзяў зусім не запомінаць, што значыць наадварот, забываць, а запамінтываць. Польская пенсія – гэта зусім не наша пенсія, а заробак, мае сябры. Плецы – гэта не плечы, а спіна. Урок – гэта не наш урок, а зачараванне. Цярпенне – гэта не цярпенне, а пакуты. Сопле – гэта не нашыя соплі, а ледзяшы. Усяго добрага, сябры, да новых спатканняў. Заставайцеся здаровымі і не хварэйце.